Так, Ці ну Ісус? дзе ён Ён падзеўся? схаваўся? Ці ён? Хутчэй за ўсё. Давайте знойдем его. Дзе ён, гэты сын Божы? Шукайте Тут ён. вашего. Дзе? Ойча, калі хочаш, ухілі ад мяне гэту чашу. Аднак не моя, але хай твоя станецца воля. Маліся колькі хочаш, Ісус. Але я здабуду перамогу ў вайне супраць волі Божай, адправіўшы на смерць яго адзінага сына. Ці Ісус? Зараз знойдем, ён? схопім яго! Виходь! Обов'язково! Шукайте! Лепі! Едзе тут! Эй, Давай, сюди! ході ховатися! Ён тут! Юда, що ти тут робиш? Яще й заховай! Каго шукаеце? Ісуса з Назарету! Ну, который з їх? Слухай мяне, Юда. Скончы тое, што мы пачалі. Даем знак. Юда, ты пацалункам выдаеш сына чалавечага? Дык ён гэта ты! Гэта я. Мы не отдамо тебе. Сур'ёзна? Што? Схавай меч свой у ножны. Ці ж не маю піць чашу, якую даў мне айцец? Але, Господ, Пакіньце, даволі. Быццам на разбойніка выйшлі вы з мечамі і каламі, каб узяць мяне. Кожны дзень бываў я з вамі ў храме, і вы не падымалі на мяне рук. А цяпер настаў ваш час і ўлада цемры. Размовы свае для суда пакінь! Так! ось, нарешті. Туди яго! Треба з ним розібратися! Правильно! Ян, Мария, что будет с моим сыном? Это слово навек, слово для всех, слово, что вечно живет. Книга книг, живая суперкнига, живая книга книг, живая суперкнига, живая книга книг. Ты мне гэтага не казала! Казала, крыс, тройчы як найменей. Ты не слухаў. Я маю запіс усіх размоў. Калі... Гіз, не трэба. Ну, мам, дядька Стэн такі зануда. Ён твой дядька. Толькі дзень у горадзе і вельмі хоча сустрэцца з намі. Я не так шмат прашу. Але сёння выступае бубенная балонка. Самы вялікі канцэрт. І ты яго прапусціш. Гэта проста несправядліва. Ты куды пайшоў? Я яшчэ не скончыла. Гей, Крис, ты як? Джой, ты не паверыш. Маці зноў прыдумала нешта і сапсавала ўсе мае... Крыстафер Квантум, мы абмяркуем твае паводзіны проста тут і цяпер. Суперкніга, не!
Толькі не гэта! Што адбываецца? Што? Што? Гей, класний прикид, мам. Што адбываецца? Будьте твердыми и мужными. Не бойтеся и не жахайтеся. Хто гэта сказаў? Не хвалюйся, гэта суперкніга. Яна перанясе нас у мінулае. Што ты такое кажаш? Здаецца, вы не першы раз так вандруеце. Так, не першы. Калі суперкніга мае нешта паказаць, забірае нас. Але заўсёды вяртае дадому. Да таго ж няма чаго хвалявацца, бо я побач і буду вас абараняць. А-а-а-а-а-а! Назад! Папярэджваю цябе! Цішэй ты, Гіс. Дзе гэта мы? Па маіх дадзеных прайшло крыху болей за 30 год ад нараджэння Хрыста. Горад Іерусалім. Хто-небудзь растлумачце мне, што адбываецца. Яны арыштавалі Ісуса, Месію. Не магу паверыць, гэта ўзапраўду. Ведаю. Усё, што Ісус рабіў, гэта вучыў любові. Я маю на ўвазе, я не магу паверыць, што я тут. Давайте! Гэта ён! Глядзіце, ён ідзе! Самый час! А ну вы, разыдзіцеся! Давай, ляці такое! Мы адвядзём Ісуса да Пілата. Хадзем са мной, хутчэй! Сюди, мам! Мама! Мам! Крис! Дзе ты? Крис! Эй! Так! Цябе трэба! Крис. Ой. Крис. Каго ты шукаеш? Сына. Я згубіла яго. Як і я свайго. Толькі я ведаю, дзе мой. Той, каго арыштавалі? Ісус, твой сын. Так. Я Марыя. Чаму яго арыштавалі? Ты цар юдэйскі? Ці ад сябе ты кажаш гэта? Ці іншыя сказалі табе пра мяне? Твой народ і першасвятары перадалі цябе мне. Што ты зрабіў? Царства маё не ад свету гэтага. Дык ты цар? Ты кажаш, што я цар. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб засведчыць ісціну. Кожны, хто ад ісціны, слухае голасу майго. Што ёсць ісціна? Адлупцуйце яго. Мамы нідзе няма. Ой, Гей, а ти куди сунешся? ой, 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 ой! Ці не ты абяцаў нас абараняць? Вядома, я. Але мне падаецца, тут не лепшае месца для гэтага. Радуйся. Хе-хе, цару юдейський. Ці не ведаеш, што я маю ўладу цябе ўкрыжаваць і ўладу маю цябе адпусціць?
Ты не меў бы нада мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе зверху. Выведите яго. Пакараць яго! Народ Иерусалима! Вось чалавек! Укрыжуй! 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 Цара вашага укрыжаваць! Так, укрыжуй! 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 Укрыжуй яго! Няма у нас цара проч кесара! Давай! Укрыжуй! Укрыжаваць яго! Прошу, стойте! Мама, Крыс! ты ў парадку? Ох, што з гэтымі людзьмі? Не вінаваты я ў крыві праведніка гэтага. Глядзіце самі. Укрыжуй! Укрыжуй яго! Укрыжаваць яго! Ведаеш, мама нічога не сказала, мо яна больш не злуецца на мяне. Жывая кніга перанесла яе на 2000 год назад у зусім іншую краіну, дзе я і ледзь не затаптаў раз'юшаны натоўп. Ну так, пра што тут можна гаварыць? Ха, твоя праўда, мне капцы. Мама, мы можам пагаварыць? Не хвалюйцеся, миссис Квантум, я пасачу за ёй. Мам, я хачу сказаць, я разумею, гэта ўсё дзіўна, і ты проста не хвалюйся. Суперкніга верне нас дадому. Я абяцаю, мы ў бяспецы. Крыс, Марыя хутка страціць сына. Горшае, што можа зазнаць маці. Я не пакіну яе. Але, мама, гэта не тое, што я... Ты паводзішся гэтак жа, як і дома, Крыс. Чаму ты ніколі не думаеш ні пра каго, акрамя сябе? Мама, я... Ян, што мы цяпер можам зрабіць? Гэта не ў нашых сілах. Ісус ведаў гэта і намагаўся нам усім патлумачыць. Але я не разумеў яго да сёння. Трэба ісці, пачынаецца. Адкуль яна ведае? Яна яго маці. Ян! Нарэшце я знайшла вас. Гэта Марыя Магдалена. Яна сябра Ісуса. Дзе мой сын? Яго павялі на Галгофу. Паспяшаема!
Пілат загадаў павесіць гэтую шыльду, каб усе бачылі. Што на ёй напісана? На яўрэйскай, грэцкай і латыні. Ісус з Назарету. Цар юдэйскі. Ойча, даруй ім, бо не ведаюць, што робяць. Жанчына, вось сын твой. Ян, вось маці твая. Ад сёння і надалей я буду клапаціцца пра яе, нібы пра родную маці. Піць. Дайце яму вады. У мяне толькі воцат. Здійснілася. Сапраўды, ён быў сын Божы. Мы прабылі тут ужо 3 дні. Суперкніга забыла пра нас? Магчыма, яна хоча паказаць нам нешта яшчэ? Ян, я бачыла яго. Ён жывы. Жывы? Марыя, Гэта жывы. не можа гэтага быць. Чакайце тут. Раскажы нам, што ты бачыла. Ах, я не магла заснуць і пайшла да магілы. Жанчына, чаго ты плачаш? Знеслі Господа з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго. Чаго ты плачаш? Каго шукаеш? Спадару, калі ты вынес яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я забяру яго. Марыя. Ісус! Не кранайся мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца майго. А ідзі да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, і да Бога майго і Бога вашага. Паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне ўбачаць. Марыя! Марыя! Иисус уваскрэс! Магіла пустая! Гадамі ён казаў нам пра гэта, і вось яно сталася!
Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, а меў жыццё вечнае. Цяпер я разумею. Дзякуй за тваю дабрыню, Фібі. Няхай Бог дабраславіць твайго сына і цябе. Клапаціся пра маці. Вядома. Треба знайсці іншых. Так, расказаць, што мы бачылі. Здаецца, надышоў час вяртацца. Фух, мы дома. Але І здаецца, гэта якраз той момант, калі твая маці сказала: Ты куды пайшоў? Я яшчэ не скончыла. Крыстафер Квантум, Крыс, выглядае, твая маці не памятае. мы абмяркуем твае паводзіны проста тут Мама! і цяпер. прабач. Я не меў рацыі. Што ты сказаў? Я дрэнна павёў сябе. Мам, я ведаю, колькі ты для мяне робіш, але паводжу сябе нібы гэта зусім не так. Не так даўно я зразумеў, што сапраўды важна. Таму, калі ты хочаш, каб я сустрэўся з дзядзькам Стэнам, добра. Ну то бок, мне зусім не цяжка. О! Ну, добра. Я пайду зраблю домашнюю работу з Джой, але абяцаю, да вячэры вярнуся. Цікава, што з ім такое здарылася? Ісус памёр, ты на крыжы і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяни мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, змяни мяне, дапамажы жыць для цябе. Жыць для цябе, жыць для цябе. Ісус памёр, ты на крыжы і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяни мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, змяни мяне, дапамажы жыць для цябе. Жыць для цябе, жыць для цябе. Хочу жить для тебя, хочу жить для тебя.